Допустим, вы хотите купить себе красные туфли, но вы не хотите по всему городу ездить во всех торговых центрах, вы просто кидаете запросы туда, и пользователи нашего приложения смогут вам посоветовать, где это лучше сделать, прислать вам фотографию, видео, либо еще что-нибудь. Гэта каманда маладых айцішнікаў распрацоўвае мабільны дадатак для смартфонаў, які дазволіць апынуцца ў пэўным месцы за лічаныя хвіліны. Віртуальна, каб разведаць абстаноўку, адпраўляецца запыт, і на тэлефон паступаюць адказы ад людзей, што знаходзяцца ў радыусе яго дзеяння. Сваю распрацоўку праграмісты назвалі «Рэпорт», у перакладзе «Зваротная сувязь». Зараз IT-прадукт знаходзіцца ў тэставым рэжыме, а ў пачатку года яго плануюць запусціць у агульнае карыстанне па ўсім свеце. Яшчэ адзін рэзідэнт брэсцкага тэхнапарка працуе над унікальным праектам «Донар». Камп'ютарная распрацоўка дазваляе кантраляваць перамяшчэнне донарскай крыві на ўсіх этапах ад вены до вены. Мы помогаем выбирать и определять лучшую кровь, автоматизировать, можно сказать, на одной облачной платформе. У нас единая база данных. Тем самым мы экономим огромные бюджетные средства нашей стране и повышаем на 100% безопасность службы крови. Прынцып праекта ў тым, што ўся інфармацыя пра донара знаходзіцца ў своеасаблівай электроннай картцы. Няякасны прадукт сістэма блакіруе. Зараз праграмная распрацоўка праходзіць тэсціраванне ў 10 паліклініках і бальніцах рэгіёна. Асноўная пляцоўка – гэта абласная станцыя пералівання крыві. Ужо ў наступным годзе плануецца вопыт распаўсюдзіць на ўсю краіну, куды ўваходзіць больш за 450 устаноў аховы здароўя. Знайсці донара ў рэжыме онлайн па камп'ютары або смартфоне можна за лічаныя хвіліны. У экстрэннай сітуацыі IT-рэсурс сам знойдзе неабходны фенотип. Плюсы и минусы распрацоўкі медики уже оценили. Вот эта вот система позволяет нам до того, как человек сдал кровь, отобрать больных людей, которые пришли сюда, может быть, там по зову сердца, но забыли или скрыли свои какие-то заболевания. Вот эта система позволяет нам таких людей отобрать, то есть элиминировать потенциально опасные продукты крови на этапе до донорского зала. Экалагічны і энергаэфектыўны праект рэалізоўвае і гэта прадпрыемства па вырабе абсталявання па перапрацоўцы палімераў. Пластыкавыя бутэлькі, плёнка ачышчаюцца і трапляюць на другасную перапрацоўку. Агрэгаты – уласная распрацоўка рэзідэнтаў парка. Падобная лінія экспартуецца ў Россию, Казахстан, Прибалтику и Польшу. Инновационность состоит в том, что минимальное потребление воды, сухая очистка от загрязнений органики, песка, пыли и других загрязнений позволяет очищать экологическим образом загрязнения, природу нашу Республики Беларусь и производить новые товары, новые продукты. Сёння рэзідэнтамі брэсцкага тэхнапарка з'яўляецца больш за 30 прадпрыемстваў, 40% з іх задзейнічаны ў сферы информационных технологий. Наша задача научно-технологического парка – это поддерживать малое инновационное предпринимательство, это коммерциализация инновационного продукта, то есть от идеи до серийного производства. Нужно мостик наладить. И вот, наверное, задача технопарка – этот мостик создать. Таксама рэзідэнты тэхнапарка маюць некаторыя прэферэнцыі па падаткаабкладанні і арэндзе памяшканняў. Але галоўнае, тут нараджаюцца новыя карысныя ідэі, якія маюць шанс рэалізавацца. Вікторыя Патоня, Мікалай Кавалёў, Брэст.